Вітаночки, мої шановні. Так, раніця п'ятниця. Ми з вами протягуємо. Нагадаю, що по сюжеті ми опинулися, мусили знайти некий кинжал, завалили того гандона, який спробував нас прирезати, який, до речі, давав замови на цей кинжал. Ось, так що протягуємо. Далеко це тут бігти, ні? Вирішив сьогодні не... Чекай, чому ми тут? Коли нам треба тут бути? Тому що я так захотів минулий раз, я пам'ятаю. Ось. Тому протягуємо. Ось, потиху, потроху рухатися наперед. Сюди ще, сюжету ще мусить бути багато, як на міні на 4 строми. Ось, і при гэтым при всім Марк Дрига, вітаночки! Вітаночки тобі. Ось, і при гэтым при всім таки ведаеце, учора дзень быў, чаму не было стрыму, тому што была праца да халеры. Куру я так заебаўся, вам не просто не перадаць. Я так давно не заебаўся морально. Раптам што фізічна ўсё просто ачмурэнна, а вось морально просто высмажаны быў дашчэнту. Пайшлі, аднясем гэты рытуальны нож, ножик-хуёжик, як там яго клікалі. Чёрт! С возвращением, Джейсон! Я рады тебе бачить, світанки. Рад тебя видеть. Нож. У тебя. У меня. Ты вернулся к нам с тем, что потеряно. Девка со стёгнами. Ну что ты отдаешь просто так? Хотя бы попросил бы потриматься за ляжку. Теперь он у нас. И мертвый отомщен. Ля, яка фризура у її. Ти погляді. Все вон! Зараз нешта буде. Ми йдемо сам на сам з ёю кудись. Ля, як старається. Ошалеть. Курва. Ти куди глядиш у боки? Что ты хочешь? Спасти друзей. Ты уверен? Я не вельмі упевнений, щиро кажучи. Сябры могут покшакать, мне подается. Когда-то, давным-давно, Твои витанки рады бачить тебе. водой. Берега его были из мягкого песка. И воздух наполнял аромат цветов. Но под его поверхностью жил великан, поедавший любого, кто подходил к озеру. Воин из Крокодил? царства. Прознал о великане и поклялся его убить. Он нанес татау на свое тело, взяв силу с земли мертвых. Затем он собрался и пошел по тропе к озеру с лотосами. Великан восстал из его вод, и воин поднял свой кинжал. И ему надсек голову великана от тела. Голова великана упала на землю и стала нашим островом. А потомки того воина стали раки. Нашим народом. Да рэчы, я забыўся, у нас жа ж тут яшчэ нейкія задачы ад гэтага народу ёсць, ракет з зорачкай чырвонай. Докажи, что ты достойный. Помоги нам освободить пленных воинов, и я дам тебе силу, которую ты просишь. А якую я просіў сілу? Хорошо. Тогда до скорой встречи, воин. Куди ти глядиш? Ой, блядь, який бестолковий просто протагоніст. Ну все, пайшла. Мы тут самі. Хоць не по мацу, дык хотя б поглядел бы. Ёлуп. Фей, что такое? Просил мужицкую силу. Мужик, ну, слухай, можа быць. Бо ён нешта зусім сабе паводзіць аморфна у дачыненні да кабет. Табе что? Мы собираемся напасть на конвой с пленными Васа. Какой план? Засада. Твои помощники ждут тебя в Чорчтауне. Им не терпится поработать вместе с тобой. Давай, погнали. Чаму б не? Прострелить пару голов.
я заўсёды за. Так, пакінулі храм. Недзе тут высока гэты Джорджтаун. Да ёб твою мать, адчапіся. Вось тут у гэтым жа накірунку быў клічнік. А во ён. Таму і не глядзіць. Курва імпатэнтная. 100%, Фэй, ты абсолютно маеш рацыю. Тут нават сумніваў ніякіх няма пасля гэтага. Ён нават і не глядзіцца, правда ж. Просто аморфная пачвара. За футболом паглядзеў. Так, учорашнія матчы. Я паглядзеў Мексіку, бо ў мяне ж польскае тэлебачанне, і яны акурат такі паказвалі Мексіку з гэтым... Блядь, голова два вуха. Ось з працы пераключаюся на стрымінг, і голова просто адмаўляецца ўжо працаваць. Ай, блядь. Мексіка з кім гуляла? Мексіка ўчора згуляла... Блядь! Я подумал, блядь, мне падаецца, ён с ракою недзе там зачапіўся. Подскочыў краху. Мексіка з ЮАР, во. С паром, во, вось так правильно. Паўднёва-Афрыканская Рэспубліка. Ну такі быў матч, дарэчы, не вельмі цікавы. Мне не спадабаўся. Ні як параўцы гулялі, ні як мексіканцы гулялі, дарэчы, увогуле. Я з мексіканцаў шалеў, я лічу, што яны здольныя на лепшае. Вось, ад пару я нічога не чакаў. Сапраўды. А вось мексіканцы крыху засмуцілі. Вось, а карэйцаў ўжо ў запісы глядзеў. Не цалкам, а толькі моманты. Ну і, шчыра кажучы, чэхі здзівілі, як яны змаглі ў стандартных гэтыя ситуации. Малайцы. Ты шо, наварацілі, ну затое картак нахапалі нормально. Ну, нормалёва там картак. Дарэчы, я не згодны, што адна з іх была вартая чырвонай, а вось потым дзве былі добра так выдадзеная серыя праглядаў 10 страмоў поспель. Дзякуй, Фэй. Надо установить взрывчатку, чтобы перекрыть дорогу. Дай мне С4. А скуль у вас сішка? О, да. О, так. Павлюк, вітаначкі, другі раз бачу стрим па-беларуску. Ты заходзь. Вось, штодзённа гэта будзе. Кожны дзень, звычайны працоўны дзень, я намагаюся стрыміць. Пакуль што атрымлівалася даволі няблага, слухай. На таймера ніякага няма, а дзе гэтая скрыня? На даху? І на паддашку тут каскара, хацей, хутчэй. Блядь, сидзі ў бок. А як сюди залезть? Добре. Так, па-першае, што мы можам узяць? Во, гранатамёт, тое, што трэба, калі мы рубаем у капусту ўсіх. Мне бы працаваць, дык ён стрымы ладзіць. Я працую, не дурці галавы. Я занят, что там? Хотела сказать, что тут лодка. Когда вернешься? Не знаю. Но ты вернешься. Да. Ладно. А чаму тут ужо таймер ёсць? Они не понимают. А якой халеры мне трэба туды? Я на што гранатамёт у рукі ўзяў, гэй? Той ж ты. Плохопутала. Прикрывай нас, скажет. Так, ну, мне падаецца, прыйдзецца. Так, давайте возьмем за место гэтай... Вось гэтае. Оп. Конвой уже здесь! Я подрываю заряд! Это не пираты. Это вроде не люди, Васа. Ну, гэта фактычна. Черт! Это еще кто? Хорошо организованы. Все вроде как солдаты. Так, а з гэтага БТРа нічога не выходзіць. Дзе ты, ёб твою мать?
Перанабіваемся. Ну такі собі геймплей, щиро кажучи. Я б з задоволенням гранатками покидався би у їх. Блять. Ще й трапляють по мені. Мені, напевно, у Shadowban кидають. Чому гэта? Зараз просто я краху зайняти, вибачаюся. Так, коло не пробить, правда? Это бессенсовно. Я за ним! Полетели. Так. Давай его сюда сядем. Блять, ты серьезно? Еще відповідний грузовик сесть. Так, часом не бачу повідомлення у чатах. Повідомлення у чатах. Слухай, коли б гэта было на ютубе, я ведаю, у чым праблема, а тут на твічі холера його ведає. Пайшов нахер. Так, полетели. Зараз будем пробиваться праз гэтыя форпосты чамусьці. А, стрелять не могу. Ошалеть. Ну, я сподіваюся. Я сподіваюся, ти зараз, во. Хватит тратить пули и ударить! Я здесь! Прошу! Эй, Джейсон, Опа! Курва, вот и вось гэта сюрприз. Курва. Как тебе добре було. Паскуда перепужав. какое безумие. О, вось гэта вось дыялог. Это точное повторение одного и того же действия. Раз за разом. В надежде на изменения. Это есть безумие. Когда впервые я это услышал, не помню, кто сказал эту хрень, я бум, убил его. Смысл в том... Окей. Он был прав. И тогда я стал видеть это везде. Везде, куда ни глянь, эти болваны. Куда ни глянь, делают точно одно и то же. Снова и снова и снова и снова и снова. И думают, сейчас все изменится. Не-не-не-не, прошу. Сейчас все будет иначе. Прости. Мне не нравится, как ты на меня смотришь. Окей? У тебя проблемы с головой, думаешь, лапшу тебе на уши вешаю? Вру! Пошел ты! Окей? Пошел! Нахуй! Все в порядке. Я успокоюсь, братец. Давай уже скакать в воду. Смысл в том, Текаем отсюда. Смысл в том, что я тебя убил. Уже. И дело не в том, что я ёбнутый. Усек? Это как вода под мостом. Ось цікаво, коли чоловік Уже говорил тебе, что... ведає, що ён ёбнутий. Питання, ці ён ёбнутий? О, боже. А! Fuck you! Давай на дно, може там є щось гостре. Ну давай уже гэтыя путы рві. Колькі яшчэ націскаць буду. Опа, усё. Достал меня, сукин сын! І не кажи, мені он так само не подобається. То яшчэ говно. Так, Вітуси, пара, крыцы, ты ж навратили за той карток нахапали нормальова. Так, это я бачу. Банин просто таки нормальный ладзец, зусім здурели у гейропов своих. А, на гэты кон, так, я ж не доказал.
Не розмовляв. Я ж працюю, звичайно, Забрать этих... о 7:00. Починаю працювати. Что за звук? Ой, чекай. Я иду за тобой! Нема тут нікого. О, сякера є, до речі, мачете. А, він мене бачить уже, я зрозумів. Дика, що робити? Буду тут адихтуватися. Зброї нема, до речі. Ну где же ты? Ось гэта він цікаво зараз зробив. Так, взяли. Чекай, а де тут гэта ось галавешка? Бачите, реліквія нейкая мусіць быць. Наверсе можа быць, ці пад вадой наадварот. Збірай, што там табе трэба. Ось, таму лічы, што ў мяне паўдні ўжо адпрацаваныя, перапыначак яшчэ паўдні. Ось так. Я жартую, я ведаю, але я тлумачу не для цябе хутчэй, а для іншых. Разумееш, таму што не ўсе ж разумеюць, як яно. Хтосьці новенькі. Там, наверное, войны. Ябать. Як тут гэта ўсё праскочыць. Тры хвіліны, ну 4 лічы. Ой. А тут яшчэ мост. Он бежит к вертушке! Ау. Так, мне падаецца, так не будзе. О, не будзе, там просто цяжкі гэты стаіць. Адпаведна, трэба гасіць. Трэба нейкі мець, слухайце, сніпку, мабыць, нават трэба зрабіць сябе на пачатку. А потым ужо за гранатамёт хапацца. Ему никак не забрать этих воинов. Надо было взять Да рэчы, не працуе вось тая навычка, якую я браў. Якая там тыпу ножа мусіць кінуць, калі я забіваю чаліка вось так. Дзе тут быў у іх? О. АКМ. Так, давай далей. Бо ніхто не піша. Часам не бачу паведамлення, бо ніхто не піша, сапраўды? Можа і такое быць. А можа яшчэ я адказваю на ютубскае паведамленне, дарэчы, такое я дапускаю. Вось гэты чалік, бачыце, у яго ў нас вертушка. Ну, у сэнсе. Ты глядзіш, паскуда. Як яны адрэагавалі? Чакай ты, боже, што вы такія ўсе сур'ёзныя? Усё яны бачаць. Так, ну небагата ў мне, дарэчы, набояў. А сюды яны не збегліся, правда? Джейсон.
Так, 3 бягуть сюди. Оп-оп-оп. О, тут, до речі, проход мається. Кажуть, не пускайся до гелікоптера. Так, слухайте, а ось як з тим? Вертолет. Времени мало. Так. Давай. Куди не пройти. Тут у меня застался один по сутности. Ну неси набойчики сюда. Бачу. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Полетели. Ляша робить, а? Прицел. О, ля-ля-ля, що ти? Маємо прильот. Не шкода йому було свого гелікоптера ж. Алоха, важана, гэта частка з васом? Так, менавіта зараз адбыўся гэты дыялог. Ці мы ведаем, што такое шаленство. Знаете, по плаванию. О, ну-ка вас. Пусти його за колено. Я тебе говорил, что такое безумие. Так, я не зрозумів. А ну, повтори. Кожного своя шизання через єсмь. А куди ён не стрелю тады? Я подумал, мы зараз наново будем эту миссию проходить. А мы тут выявилися некие неумеручие. Дункан Маклауд, гэта ты? Фу, блять, мерзоте. О, блять. Фу, яка жудость. А, гэта миссия виконана, добраться до геликоптера, каже. Так, блядь, бойтесь меня, курва. Зараз всіх знайду. Деннис! Ось гэтаму треба башку прострелить. Деннис! Организатор ебаный. Как это возможно?
Вас. Тебе везет, мой друг. Кто это сделал? Вас, празднуя твою смерть. Чтобы порадовать Пойта. Я далеко не мертв. Скажи Цитре, я приду. Окей? Сейчас скажу ей. Все. Нужно отнять свои вещи у пиратов. Повернуть на рагу. Рештунок, так. Право там вершиня. Ага, у нас нема нічога. Нават і гэтага бляха. Камера, у нас камера была, памятаете? Отверни голову, блин. Так, это тут 2. Ага, тут 3. Чтобы отсюль не зайсти было. О! Там шал ёсць серьезный. Так, присели называется. Дык гэтыя, слухайте, у нас же ж навычка якая была невывучаная, каб забіць гэтых. Мне сур'ёзна трэба вось менавіта да гэтых ісці ці? Можа дзе-небудзь знайсці ў іншым месцы, хоць якую зброю. Бо нічога няма, слухайце, а той ёлуб пабег проста ад нас. Мог бы даць нейкую пукалку, хаця б малую. Блядство. Мы яшчэ не можам адсюль адысці далёка. На вежу? Не даем. Кажа, мы ідзем па-за зону выканання задачы. Не глядзі на мяне. Так, гэта у нас з мачэты, гэта з мачэты. А гэта я невядома што. Нібы жыхар мясцовы. Даже для меня. Гэта хто увогуле? Ён жа ж не салдат. Не о чем волноваться. Так, іх бы, слухайце, неяк бы заманіць на адное месца, але ж гэта немагчыма. Таму што іх тут 2 сабакі, 2 гэтых, яны будуць сцежыць мяне максімальна блізка. Ебали. Ты сможешь, друг. Сможешь. Глядзець адзін на аднаго. Это вроде. Суки долбаный. Та ёб твою... Подыміся ты. Не, ну ён мяне дастаў, я яго не магу. Як гэта разумець? Блять, охуенная задача. Так. Мне нужно отнять свои вещи у пиратов. Поверните свое обсталяванне. Так. Где тут яшчэ што зелёное маецца?
Тут у нас вараны, так? Есть что каля гэтых? О, слухайте, есть идея. А что, калі варанку прыцягнуць сюды? Давайте, хлопцы. Спяшайтеся. Паўзуць. Холодное пиво. Да, было бы круто. Баран! Я тебя зарежу! Хочу твою кровь! Ты сдохнешь, гад! Мясо на разделку! Так, у яго было штосьці? Можешь, друг, можешь! Як яны хутка завалілі варанаў, як гэта? Сюкі. Мне нужно отнять свои вещи у пиратов. Тут было зеленое. О, еще тут два. Ніде унізе, не лічыцца. Так, стварэнне, медицина. Давайте, малые. Оп. Не, это пустые, на жаль. Бежите. Я повагу оттягнуть. Смешно бегать. Кадіни. Не добегли, ты что? Вось паскуда. Давай. Давай. Ой, это самое тут. Мне не платят за все это дерьмо. Так, хотя бы так. Это ніби стоит спиной, то есть спиною. А где третьего из гэтых? Что за херня? Давай гэтага хлопца.
Во, нормас. Блядь, это еще. Ой, граната. Так, мина. А там цяжкі гэта, правда? Так, там цяжкі. Сюды ходи, говно. Давай, давай, давай. Это... Ой, ён яшчэ і на міну не хоча ісці. Ну, ходи ближей, но... Сука. Где тут вино? Падалося, ніби я калаш бачу. Оу! Оу, бутелечки, йо. Як тобі? Нарешті. Все. Давай уже худший. Во, інша справа. Как так було від початку, було б веселей. Телефончик. Это что? Всё. Алло. Джейсон, предупреждаю, вас могучий воин, но Хойт как демон. Много ракет атаковало его остров. Выживших нет. Одного за раз, Деннис. Сначала вас, потом Хойт. Ты говоришь о невозможном. Даже я не смог бы. Да ладно, Деннис. Все бывает в первый раз. Хорошо водишь? Смело. Но доктор сказал, что твоя лодка почти готова. Скоро ты уплывешь. Бля, выявілася, што гэты персонаж у нас адпавядае за гонкі. Он тут бадзяўся. Так, давай наступны этап, які у нас. Блакітная гэтая, памятаю, што недзе была. Да цытры трэба лезці. Мы толькі-толькі ледзь выжылі і ўжо трэба кудысьці да бабы нейкай ісці. Здорово, хлопцы. Да пусти ты уже. Привет. Вітаньки. Ну и где тут выход? Так. Меня в гэты раз пустили далей, глыбей, я б так выказался лепш. Воин возвращается из земли мертвых. Я принес тебе сувенир.
Аўтары гэтай гульні здзекуюцца над намі. Время пришло. Дзеля чаго? Выпей. Для слабого это яд. Только сильный сможет выжить. Без бутал гуляю, ну. Какой... Что адбываецца? Мы ледзь выжылі толькі што. І яна такая, ну возьми атрута яшчэ бахне. На всялякі выпадак. Без ботаў маеш на увазе, што гуляе, так? Ну не хапала яшчэ, каб на абцасах хадзіла. Дык увогуле б тут ашалела б усё гэтае падлеткавае насельніцтва. Пачалося. Што я за чалавек? Я ачмурэнны чалавек. Ты такіх у жыцці не мела. О, нармаз, як яно лезе з бакоў. Их путем, а не своим. Но я чувствую в тебе огонь. Так, нам трэба назіраць, карацей. Стаяць і назіраць. Это что за штука? И что такое? На тебе. Эй, бляха. Зубы трэба чысціць рэгулярна, ведаеш? Яно, ведаецца, на Тэфіці падобна, правда? На табе ухлебала твоё. Ау, чакай. А то я без цябе гэтага не ведаю. Чакай. Швырнуцца трэба. Великан восстал из его. На табе. Мало? Воу! Мне падабаецца. Яны як гэтыя, слухайце, кітайскія петарды. Так, я зразумеў, гэты ён проста шалее. Мы з гэтым нічога не зробім, пакуль вось так не дазволяць. Хоп. Але мне падабаецца ягоны твар. Дизайнер зробили. Вельми пришпільно. Не. Он нос просто. Пух. Воу. Чакай. Воин поднял свой кинжал, и ему надсек голову великана тело. Голова великана упала на землю и стала нашим островом. Вот што мы робім. Мы паўтараем гэты... Як яго божых на міф. Мінус вочка. О, боже, квітаночки. Як я не любіў гэтую місію, чаму? Прышпільная місія. Епа. Що ти робиш со мною, а, паскуда? Я жанаты чалавек. Ой. Воин.
Божах, на серце аж наш гэта, ведаеце, запаволілася. Не стала, але запаволілася. Не заслуживает этого. Ты носишь татау. Ты чувствуешь джунгли вокруг. Ты ракьят. Ах, ты шльондра, глядзі, яна з усімі так, мабыць. На той стороне острова! То бок яна садзіцца на твары, ты адразу становішся ракетам. Так атрымліваецца, гэта працуе. Мы будем драться, пока бас не пойдет к нашим ногам! Мы воины Ракья! И я приведу вас к славе! А можна запытацца, што мы рабілі ў гэтых музах? Чаму мы тут апынуліся пасля такой сцэны? Можа, нам гэта ўсё прыснілі? Давай паглядзім, што ў нас па навычках. Глядзіце, 3 пункты маюцца. То бок можна ў нас, па-першае, зрабіць тут вось гэтыя. Памятаю, у нас Во, вось гэта, не вось гэта, вось гэтае мне трэба было. Во! Самае важнае. Всё, гэтых мы можам ужо валіць. Так. Дадатковую ячэйку. Вядома, гэта неабходна. Вось, правильно насіць броню, вось гэта яшчэ 2 трэба. Так, адбыўся шпёх у хмызоўі, ну. Нешта такое, ведаеце, самазадавальняючае, я ўпэўнены. Што ты глядзіш туды ў гэты? Оба-на. Поплыли. Насамрэч цябе страпонілі і кінулі. Ну, вось менавіта для гэтага я пытаўся, што мы рабілі ў гэтых мураўцы. Нешта там занадта высокае было. Спачатку яна нас атруціла нечым, незразумелым. Типу сказала, давай выпі, ты ж выжывеш яшчэ раз. А потым мы сабе нешта там нафантазавалі. Бульк. Вось, а ўвесь гэты час проста сядзелі і церабонькалі ў хмызах, атрымліваецца так. Затое запору не будзе нейкі час. Я, дарэчы, ніколі не думаў, што ў гэтым ёсць пазітыўны момант. Давай, умоляй! Так, С, чаму С? W? А, Ты спас мне жизнь. супакойся ўжо. Гэтая, я ж забыўся, трэба не толькі на левую кнопку. А чаму, слухайце, навычку, я ж браў на левую кнопку? Калі забіваеш, каб забіць наступную цель. Эй, Джейсон, тебе не уйти от меня! Каго? Где ты? Там таки. Подох, не? Обновляем свои набойчики. Ух. Смудила. Думаешь, я не знал, что ты приедешь? Я разочарован! Я так на тебя надеялся, Джейсон! Такой, бля, потенциал!
Их повсюду огонь! То, что я тебя сюда не тащил! Плачу десятку! Первому, кто принесет мне мошонку Джейсона Броди! Машинку. За то, что я ягоную сестру отшпилил, ты что? Тому машинку. Так, хай звірина там трошки допоможе мені. Да ёб твою налево, мать, заебали. Кстати, треба зваливать отсюда худшее было. Давай. Плачу десятку! Первому, кто принесет мне мошонку Джейсона Броди! Джейсон! Ты пришел завалить меня в моем же доме из-за суки! Из-за цифры! А заодно брата и пальца мне пошилил! Крыша ты продолжная! Скотина, блядь! Як він покрыўдзіўся на мяне. Так, пакуль што гэтага пройдзем тут. Жывучая якая пачвара. Так, там снайпер, правда ж? Ничего, братан, не волнуйся, я семью тоже не люблю. Когда увидишься, ладно, когда увидимся, скажи мне спасибо, ведь я освобожу твою сраную душу, твою отравленную ядом душу, ублюдок ты больной! Блять, якая дурная анімація. Коли тобі треба погасити вогонь, дык гаси, бля, хули ти хилишся. Дурница нейкая. Ой, Плачу! а ведаете что? Пошло все нахер. Принесет мне мошонку Джейсона Броди! Ось так, погнали. Джейсон! Ты пришел завалить меня в моем же доме из-за суки! Из-за цифры! А заодно брата и пальца мне пошилил! Крыша ты продолжная! Скотина, блядь! Обана. Ой-ой-ой-ой. Ах. За стенком меня чує. Ничего, братан, не волнуйся, я семью тоже не люблю. Когда увидишься, ладно, когда увидимся, скажи мне спасибо, ведь я освобожу твою сраную душу, твою отравленную ядом душу, ублюдок ты больной!
Як это я их не забил? И раскоч хотя бы. Як там? Котеечка. Все добре? Давай полутаемся крыху. Бо хто, коли не ми, правда? Так, набойчиков хватает. Один, что гранат мало. Котка, ты мне кто, сябра ці не? Вядома, што не. ВРВ, вітанашкі, як маюся? Добра, бачыш, адпачываю сёння ў гэтым. У Far Cry, бо нешта я вчора заебался жорстко. Сегодня хочется помстить. Вас! Вас! Где же ты? Выходи, дерись со мной! Так, на початку гранат ось ёсць. Шо гэта нас хістаць пачынае? Та ёб твою налево, блядь, ты паглядзі вось. Ты бачыш гэтую сувязь паміж тою бабаю, якая цябе шпіліла, і гэтым ножом, які ў цябе зараз у грудзі. Ой. Жыццёва. Так, вось менавіта для гэтага гэтыя гульні былі створаныя, каб дарослыя дзядзькі адпачывалі ў іх, каб яны уяўлялі сабе тое, што іх раздражняе больш за ўсё, і бах-бах-бах на кавалкі. А, мы зноўку у гэтым нейкім свеце незразумелым. Джейсон, то я. Весь мир балансирует, а я точка равновесия. Летят гребаные не... Стоп, там цыцкі былі? Ты схватился в бузыркливую жопу. Так, былі. Але тыя самыя. І тут былі. Сильный, Могуч. могучий. Ну, канешне, вядома. Как тебе свои силы? Бэмс, 165 стрымаў запар. Ашалець. Вас што, стары повар? Ты облажался, Джейсон. Давай, нажимай. На што націскаць? Спускай курок! Ты — это я, а я — это ты. Пр-пр-пр. Сдохни, сволочь! Прими меня в твое сердце! Прими, Ты яшчэ не памёр там. прими к шраму! Я ўвесь гэты час ён ззаду шоў. Это я, а я — это ты. А навошта перанабіванне, калі ў нас бясконцыя набоі? Сдохни! Джейсон, ты алень, ты не мог сабе ўявіць зброю, якую не трэба перанабіваць? Гэта так цяжка. Прими меня в свое сердце! Прими как спасителя! Прими к шрамовому кресту! И дай возродиться! Стреляй, стреляй, стреляй. Так, чекай на... Ось так.
Фігу тримаю, бачите? Гульня тронув. Цитра. Я перемог. Кого ти перемог? Ти не бачиш, що навколо робиться? Шиковна. Вось гэта шиковна. The gun goes brrrr. Дзед робіць ратата. Так. Чекайте, хлопцы, гэта што, атрымліваецца трэці Far Cry у нас заспойлерыў двойчы ўжо атрымліваюцца галівудскія блокбастеры. Першы, зараз толькі што адбылося фінальная сцэна у гэтым. Калі памятаеце гэтага караля холаду забілі, Ар'я Старк, во, яна забіла яго. Тое самае было. Іншы нож толькі быў. Не хуёжык быў там. Там другі быў. Іншы. Так, зноў пачынаецца. Давайте глядзець. Ты храбрый. В каране быў, так. Встань. Насладись победой. Она хочет сделать тебя воином. Яшчэ раз, давай. Толькі можна я буду ў прытомнасці? Джейсон. Вас мертв. Толькі гульня распиздзіла гэта. Так, я ж про гэта кажу, спойлер. Спойлер. У Far Cry быў спойлер. Он бросил меня. Племя. Племя, родных. Ой, Хойт Волкер соблазнил его. Деньгами. Наркотой. там быў хуёжык з валерыйскай... Не, там не валерыйская сталь, не-не-не. Там быў обсидиан. Хойт заплатит за то, что сделал. Правда, не? Тебе Не. Не, валерыйская, хутчэй за ўсё. я заберу его жизнь. Твои друзья. А мне чамусьці падалося, што яны ж менавіта толькі ад обсидиану паміралі, не? Я рада этому. Как ты убьешь Хойта? Я встретил шпиона по имени Уиллис. Он проведет меня на остров Хойта. Умно. Ракет будзе сумаваць па табе. Ракет будут скучать по тебе. Не будуць. Мы павесяліліся вельмі добра. Обсидиан, вогонь, валерыйская сталь. А, ну так. Низко. Так. Я памятаю, што там нешта такое было. Таму што гэта валерыйская сталь. Рэцэпт яны згубілі, яны не маглі вырабляць больш гэтай валерыйскай сталі, памятаю. І мячы севера яны рабілі менавіта з гэтай сталі. То бок тут яны лагічна падвязаліся да гэтага, што... Чаму менавіта і север? Поўнач, выбачаюся, таму што гэтыя навычкі. Таму што менавіта яны абаранялі усе гэтыя рубяжы. Так, сюды, во. Гэта, да. Апошняе, што тут трэба зрабіць? Пастаўкі 3 штукі зрабіць. Тады у нас адчыніцца апошняе. Ага, на 100% хутчэй у нас аднаўляецца здароўе. Карысна навычка. Гэта будзе вельмі карысна. Всё, пайшлі з гэтага храму. Наябаліся, нацягаліся. Дай яшчэ паглядзець. Зараз яна робіць выгляд, што нічога не было. Так, на землях 7 каралеўств ніколі не ведалі, матэрыялу іх не было. Всё, пабеглі адсюль. Окей, тут скрыня. Тут сэнс. Недзе ўнізе атрымліваецца вось гэта. А, за сцяною. Прыхавалі.
Таргариены увасаблялі агонь, дзеці лесу стварылі з Таргарыны краля ночы як супрацьлегласць вогню. Короля холоду маеш на увазі, правда? Бо я не памятаю короля ночи. Джейсон! Уже уходишь? Денис, я... Смоковое шкло. Обсидиан, дети лесу загнали человека в сердце, коли створили першого белого ходока. Ёб вашу мать, ніхуя себе вы адукаваныя па гэтых романах. Найт Кин. И разные. Гайд. Нигт. Нигт. Когда? Пришлось побывать в шкуре иммигрантов в Штатах. Я работал механиком в гараже. Них. Дед не шалі, чаму? Чаму вожик не шаліць? А я хочу. А калі хочется, ну хотя б кропельку. Над моим На акцентом. твічы такое не любяць. А хозяин. А, ты про гэтае, боже. Так сапраўды, вож. Маеш рацыю. Асуджаю. Як там ВРВ мяне вучыў цэлы гэты час. Ну калі, ну ладно, кропельку можна. Вож! Ведаеш што? Знаю, На паўшышачкі так. кто я такой. Ідзі пі, алкаш. Куды-небудзь, каб я цябе не бачыў. Вож, я учора сядзеў, гартаў гэтыя шорты. Ну, перад сном. Я ўбачыў ролик пра варвара, які вы перагучылі на беларускую зараз анігіры. На ангельскай. Не ведаю, там крыніца, не крыніца, якая чараўніца, але курва на ангельскай гэты шортс набраў, не шортс, а мувік. Набраў амаль 3 мільёны праглядаў за 4 дні. Ашалець просто. Чекай Дискордас, добра, чекну. Так, давай наступную задачу уже. Куды мы там поляцім? Мабуть, уже на наступную войспу, правда, не? Де мы? Вось тут мы. Нас сюды накіроўваюць. Во, поляцелі до гэтага грыбаеда. Ну, трэба і мне ў шорт запуліць яго, але лянотна. Трэба. Я кажу менавіта пра серыю, то бок шортс мяне накіраваў на арыгінальную серыю, я там паглядзеў і ўбачыў, што на канале падпісана на гэтым, які на ангельскай выкладае гэтага Барбара, колькі? 1 700 000 чалавек. А менавіта гэтую серыю паглядзела 3 мільёны. Я такі, вау. Вось гэта прагляды. Так, ідзем шукаць у охоту гэтую. Пячору. Хадзем да нашых, як кажуць. Ты в порядке? Ну да. Хорошо, лодка почти готова, и мы можем вернуться домой. Я не поеду. Что? Ха! Выкусили. Мы змагаемся за волю. Я нашел свое место. Оно здесь, на острове. Джейсон, ты серьезно? Вось і ўсё. Вось і па сяброўстве. А ты, Лиза, иди нахуй. Вось і Я ўсё. просто пытаюсь понять, что к чему. Впервые в жизни я точно знаю, чего хочу. И я не упущу эту возможность. Ты совсем взрослый, я целую вечность этого ждала. А теперь ты уходишь. Ведь ты уже взрослый. Та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Лиза, Отпусти яго. Ты ўсіх прыхамоўваеш, трэба валіць адсюль. Вось і валі. У мерзотнікі. не уходи. Гародніна. И себя, ты в этом хорош. Клябала забі, паскуда.
Бо зараз я тебе криху його поменшу. Овечка долі. Очмуревша говніна. Тяжело. Я їй життя вирятував. Да, Яна, ти чув? Ти чув, що Яна мені каже? К делу. Итак, агент Уиллис. Курва, мне уже ці таких доброзашлівців, ведаєш, кольки хапає? Яшчэ капогульні тут нагадували нешта. Вылюдкі. Шкада, што гэта не GTA, просто проламіў бы галаву бы ёй, да і ўсё на гэтым. Яшчэ 12 не маю ён качыць. Направда, трэба цішэй. Як там? Годзіна цішы, падаецца, так і называецца. Як той казав, прымі ближнього свого і заёбу його. А заёбу його туди ж. Так, слухайте, нам же ж трэба, вось, гэты яшчэ задачки трэба рабіць. Вось на гэтай алені. Бо у нас же ж прапампавана амаль усё. Толькі што застаюцца вось гэтыя унікальныя жывёлы, якіх трэба пусціць на усялякія валізкі. І гэтак далей. Так, ідзем да Лэнглі, карацей кажучы, робім працу. Можа быць, чакайце, зараз. Нешта там ВРВ хоча. Не, ВРВ. Дискорд толькі пасля таго, як стрим закончу. Чаму? Таму што... Джейсон, долго не слышал о тебе. Думал, ты покинул остров? Таму што ёсць праект, Я нет. Операция на якім падтрымліваем сувязь праз Дискорд менавіта, і таму нельга. 141, лечу вечером. Хорошо поработали. Спасибо. Слушай, пока ты здесь, есть просьба. Помоги мне достать Хойта. Давай Хойта достанем. Возможно. Проще грохнуть папу римского. Впрочем, можешь попытаться. Когда-то у меня там был агент, и он еще жив. Вроде. Поможешь попасть туда? Я пролечу над островом Хойта по пути в Россию. Можешь прыгнуть? Координаты скину. Отлично. Буду там. Вылет через несколько минут. С тобой или без тебя. Оп, так, чакай. Галоўнае пытанне, палёт на поўдзень. Галоўнае пытанне, калі нас закінуць на той востраў, ці мы зможам павярнуцца сюды на гэты востраў, каб зрабіць свае гэтыя задачы, не звязаныя з сюжэтам. Хто ведае? Так, сюды броню камізэльку. Потым мне патрэбны, так, припас, дзе мои гранаты? ГМ, так. 50 ён каштуе. Іра сабе, бляха. Одна граната 50 баксов. Так, там такія ж самыя аванпасты з фаст-тревелом. О, палера божых, ну у нас тут яшчэ і таймер. Ну то полетели. Каб нас закинули, потым раптам что-то мы повернемся сюда. Так, а где тут переход есть? Мост, не мост, что тут есть увогуле? Ой, боже, не кидай, блядь, ты шлях. Чей. Треба было карту отчинить. Ну, может быть. Может быть. Як тут до яго ехаць? Бегчы і гэтак далей. Мы ж адсюль ехалі, правда? Там трэба было вось сюды. З гэтым што. Ну, за 3 хвіліны я можа дабегчы, не так уже і далёка засталося. Каб ще ніяка брика сюди подвернулася, під руку було б видатно, а так уже. Чекай з тим. Триатлоніст, це правда.
Так. Краєборець потребується. Побегали, поплавали. Сейса на меня, Алама. Пираты окружают меня, выручай. Давай. Зараз побачимо. Хто там у його. Вирятувати Вилліса. Ну, з уліком того, що ён у 4-й частці ёсць, то, адпаведна, ми його вирятуємо, правда ж? Що ви, бляді, робите? Хто давав вам санкцію на гэта? Все. О, знайомий. Знайомий самоліт. Поспіховість ремонту, кажуть. Тру-то-то-то. Ну, де ще? Що ти там робиш, боже, раніше не мог? Так, чекай меседж, Макс. Усталявати спочатку треба зарегатися. Мене таким... А! А, хтось ще був. А, не, ну ти погляди, сквозь древо ён не. Як тобі, говно? Криху польотів, правда? Так, полова ремонту. Скуль ви, черті, будете лізти зараз? І все, скончилось. Не, ну так сумно. Во. І все, знову по тишині. Твоє серце, твоє ім'я. Його ж... І ICQ ще існує, його ж закривати збиралися. ICQ, я не пам'ятаю, хтось його спробував оживити. Тобок викупляли. Суки. Так, я не з усіх боков тобок. Не треба тут становитися зарити пулемет. Усё? Давай отсюда почнем.
Ай, так, все, зразумеў. Гэта не тая зброя, неадпаведная. Во! Так, а вылез под пулемета вылазит ці не? Сука, ёбаная, вылез. Ты не Брюс, ты разумеешь? Это не Брюс вылез. Так. Все. Да ёб твою мать, что ты за шаболда такая? Так, блядь, треба до ретро бегчу. Там ще два будуть, не? Сука, заебали. Блядь, ну я ж націскав уже перенабиться, коли. Давай, давай, худшей, худшей, худшей. І не кажи, дякую Богу, ти вижив. Бля, там нема. Джейсон, залезай. Ты летишь на этом в Россию? Ты что, сдурел? Я пересяду в Сингапуре. Ты слышал, что они запретили жвачку в Сингапуре? Жвачка — это историческое прошлое Америки. Таким образом, они фактически объявили войну дяде Сэму. Спасибо. Мне падаецца, не надто адрамантаваны ў гэтым стане. Я сказал, залезай. Бо там нешта дыміцца. Пераду ты там не побачыў гэтага? Да, кстати, мой человек, Сэм, служит в армии Хойта. Если просвистишь звездно-полосатый флаг в Дерстоне в паре здоровый хрен, он поймет, что ты от меня. Я всю свою жизнь отдал управлению. И мне не удалось избежать ошибок, но я всегда был патриотом. Да, сэр. Мы почти вылетели из джунглей. Моя остановка! Лети, Джейсон, лети! Ты уверен, что... А ніжэй ніяк было Верь мне! спусціцца? Скинь руки, это сработает! Удачи в России! Я счастлив служить моей стране! Ха-ха! Вау! Палёт на поўдзень. І куды мы, і што мы? А парашют у нас будзе тут ці не? О, на цешку. А, цешка не працуе?
А реален ли этот Сэм? Я уже спужался. Леха, вітанки. Так, що ви тут? Давай, чиняй браму. І куди він побіг? Оп-оп-оп-оп-оп. Опа! Як там було у гэтых? У черві промазал. О! А ти тут откуда? Чого я не бачу тебе? Так, знайти Сема у барі. Величезний челюс. Прочнувся. Ну він шую, ти як лунтик. Я прочнувся. Можу взяти лепш, не гэту. Ось гэту. Ось гэту. Тоже пасує. Саме пасує. Я про тебе у сенсі. А що не так? Я ж засюди прочинаюся о 6 а 7 до дня. Crazy Cock, ба. О, перекладчики ябучие, ты погляди. Здоровый хрен существует. Шалёны, по-перше. Кто это люди? Ось его ходишь? Не. Давай. Проспеваем гимн. Эй, Зорно-полосатый. Я ищу Вітанк десь там у верхній частці чату. Сэма. я знаю одного Сэма. В задней комнате играют в покер. В основном это парни Хойта. Попробуй что-нибудь придумать, чтобы тебя туда пригласили. Гранатку давай туди кинем. Ты куда? Догадайся. Сыграть в покер. Если нет денег на ставку, не трать время зря. Хватит? Хорошо, ты в игре. Ось гэта быў фейс-кантроль. Самы цяжкі ў маім жыцці. Вітанкі, хлопцы. Добро пожаловать в игру, салага. Садись. І маі таксама. Што з яго ўзяць? Блять, камера, успокойся. О боже. Что мы там маем? Отвечаю. А что снимаем? Кол. 0. Давай, чек. Чек. Ни холера мы не маем. Боже. Я ставлю. Чек. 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 Ось у когось може бути дама з королем, ці восьмеркою. Ну все, вот тут стрит буде 100%. Я ставлю. Оставляю. У нас старейший, до речі, стрит. Тому лепш притриматися, головне, щоб короля не достав.
На столе стрит. Так, чекай. Дальше. Я пропущу. Ай, блядь, я скинул. Это ешка. Говняшка. Давай, ну далей, ну что ты? Вот как надо. ЦИ, это поднести. ЦИ, это WS, боже мой. Шалёный покер. Не кажи шалёный похер. Не мужу, не служик. Шницкий супроды. Блять. Меня зараз просто... Да ты шо? Руку дай поглядеть. Я выхожу. Уже? Ты хочешь продолжить, Карл? Может, нам поднять ставки? Нет, Сэм. Это я так. Гуд. Думаю, с меня хватит. Ну и катись. Без палива абсолютно. Ніхто не спалив. Що вони поміж собою зв'язані. Куди вони поділися? Это выйсти. И это выйсти. Да. На кого ты работаешь? Я от Виллиса. Как он там? Я за него переживал. О нем ничего не было слышно все эти годы. Аж на годы. В порядке вроде. Лос! Да рэчы, Уиллис, калі паведаміў Джейсону пра палёт у Расіі, ён казаў, што яго перакідваюць у атрад АТГ-141. Гэта пасхалка на Call of Duty MB1. Та на прайс, ні халеры сабе. Ну і куды ён пайшоў, правда? Можа нейку, слухайце, ён тут сядзіць. Чакай, далёка тут да вежы бегчы ці не? Бо мне нязручна, далёк. Незручно так задачу выконваць без мапы. Так, давай навычку. Дзве у нас навычкі ёсць. Дзве навычкі. Так, гэта немагчыма. Тут у нас перанабіванне, гэта так. Забойство ножом, так. Эй, звычайным ударом, потым левым. Добре. Аўтаматычна, вось гэта я хачу. А потым не дурыць сабе галавы. Наступная гульня для стрыму. Не, калду мы не будем стрымаць. Не бандиты. Это Не хапіла апошняй часткі, больше не буду, дзякую. дурачить. Все считают меня плохим парнем, потому что я приехал из Германии. Меня повысили в звании. Скнара? Не скнара. Наадварот. Я набыў гэтую гульню апошнюю частку за 320 злотых, Задание. а кампанія была на 3 стрымы, падаецца, па-першае, а па-другое, просто бязглуздзе страшнае. Джейсон Броди. Гэта не сюжэт, гэта гаўніна, просто самага такого выборнага кшталту. Надо тебя спрятать. Таму больш не падыду блізка да гэтай гульні. Это будет непросто. Ты стал жертвой своего успеха, я? Теперь туземцы нападают на Хойта, а он возводит укрепления. Мы должны уничтожить всю организацию, иначе убивать его нет смысла. Пока Хойт не знает тебя в лицо. Если бы не эти... Ау. Что ты задумал? 999. Хотя я... Точно. Ты должен стать наемником. Пастіў, найміты. Со мной. Это задание для двоих, и ты нужен мне здесь. Начнем с главного. Ты не должен выделяться. Украдем униформу. Арыгінальная серыя Modern Warfare 7.11.
Найди. За щаку дає новим гульням. Фактично. Так. Там зовсім другі ігри. Так. Абсолютно інші гульні. Этой чистоте. Бо я апошньою гуляв, подається, ці то перші, ці то другі Warfare. Мені подобалося. І я таки набив з гэтым упевненістю, що все буде добре. Попал на остров Хойта. Да. Ты почти дошел до конца пути. Ты впевнений, що ти станеш самим моцним воєром племені, Все Татау будут твоими. коли виживеш. Гарантирую. Я знал, Джейсон. Дойти до центра можно лишь отбросив прошлую жизнь прочь. Лишь цифра и путь важны. Я знаю, что делать. Удачи. Удачі. О, у гэтым разом мы тут воюем и с жовтенькими. Так, вось наша вежа. Так, вежа, і трэба нейкую баску сабе тут яшчэ адбіць будзе, і потым я лепш павярнуся на той востраў, мы папалюем крыху на жывёлаў, каб прапампаваць сабе рыштунак. Каб у нас былі топавыя гэтыя рэчы ўсе, валізкі усялякія, калчаны і гэтак далей. Что за холера? Ладно, будовали. А чому не кажуть, що треба націснути, каб абрабаваць гэты кантэйнер? Я ж там нічога не рабую нікога. Сваё беру. Так. Бум. Так, усё, маё. І трэба яшчэ базу адваяваць. Якую-небудзь, каб сюды тэлепартануцца. Паблізу што ёсць? Ну вось гэтая бліжэй за ўсіх. Давай туды і падыдзем. Дарэчы, трэба яшчэ вось гэтыя выканаць задачкі. Хто спрабаваў гуляць у Сэнд? А ці гэта не новае нешта? Я ў дзяцінстве гуляўся. Я таксама, дарэчы. Нешта не падумаў адразу. На тым баку гары, правильно разумею? Тут же ж не можа быць так проста. Упс. Не зачепится. И я тут не зачеплюся. Пройду. Холера. Так.
Ну и транспорт подвезли, слухайте. На С націснуць, каб пералезці на месца стралка. Добра. Будем ведаць. Что гэта? Что гэта? Хлопцы, вы что, пошалели? О, болюче йому, ти погляди, ну. Это на іншому боку зусім, а тут что? Мапа! Так. Так, тут некоторого перелезти, потому что, ну... Не разумею. Давай, побегли. Ten Raiders of Sophie, это... Ой. Некий шагоход на Диком Заходе. Я такого не пам'ятаю, як хтось гуляв, до речі. Гоу-гоу. Гоу-гоу-гоу. На этом острове хоть динозавров нет. О, медведь там, ё. Нихера себе, ты даже, блядь. Так, добре. Воу. Яно оббегає. Так, яно оббегає. Нормас, інтелект працює. Не подымешь тревогу, все будет добре. The Red Lantern, дед. Там у стымі нечто подобное Long Dark раздают. Ну, подобное, это же не Long Dark, правда? Как раздавали гэтую другую частку. О, было б файней. Так, давай поглядим, что у нас тут. Мины есть на. Какая дело в охоту сходишь? Ира, это не зеленая звера. И снова будет. А, во, рваная. Губы раскатал. Хутка буде. Хутка буде. Там же ж есть кап, до речі, у другой частині. Вони там паяють його. Так що можна буде об'єднатися з могильщиком яким. Давай. Так. У нас додалися ще зброї. Бачите, Д-50 мається. Можна буде собі, до речі, обновити криху. Ну, гэтым я не користаюся кулеметами. Спас. Глядає першпіль. А тут у нас есть П-416. У-у-у. Сюди його давай. Так. Чекай, дзе яно? Гэта сніпка, вось гэта, правда ж? Змяняем. Колькі у нас грошей 1000 ёсць. Давай сюды. Пытанне. Аптычны гэта вось гэты з блакітнай кропачкай. Снайперскі можа лепш. Я вось не памятаю, снайперскі гэта што.
Холера. Вот з гэтым лепшая трапнасць. А з гэтым далёкасць. Так, ну давай. Снайперский хай будзе. Вогонь. Джангл. 500. Фор. Так. Яшчэ штосьці ёсць. Нейкі эйс у нас яшчэ ёсць. Зуём. Камусьці М2 нагадвае. Сніпка. Зетка. Ого, тут просто нешта неверагоднае. Пулеметы МКГ. Не, покажи хотя бы. Може калісьці з'явіцца. Бля, отчепися. Вось гэта ну просто луфта, ну. Кто крутой? Я! Чырвонае гэта паскудства. Так, пайшлі на паляванне. Думаю, перанясемся як-небудзь. Вось, а тут хадзем. Попалюем. Вось у нас тут замова ёсць. Давай. Стоп. Без глушака. Ну, хай будзе без глушака. Так, з пісталета кулямёта 3 медведзяў па указаным месцы. Пистолета, пулемета. Шалеть я буду скакать там от этих медведей. Покуль позабиваю. Туди давай. Есть вектор. БЗ. Не, давай вектор. Коли уже ён есть. Хай будет. Экипируем сюда. Все. Знайдите на мапе значки задачаў. Полюйте на жывёл. Я так разумею, что мне трэба будзе просто... А не, вось, дзякуй, дзякуй, дзякуй. Где? Стой, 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 стой. Так, я сподіваюся, -1. У таких квестах на месцы павінна быць зброя неабходна, але яна самая звычайная без абвесу. Зразумела. На дрот наступила випадково. Я памятаю, што ў 4-й часціне там было так насамрэч вельмі зручна тым, што ты бярэш гэтую задачу, яно табе накіроўвае спачатку на месца, дзе ты бярэш адпаведную зброю, вось, і потым ужо паказвае, куды ісці за драпежнікам, якога табе трэба заваліць. Вось. Гэта было прашпільна. Ну тут трошки інакш, трошки інакш. Тут не тое саме. Тут тое самае? Не, глядзі, бачиш, тут у нас вось даюць нейкія УЗІ. Правда ж? Угу. Ну то добре. Так, жывёлы. Медведзі. На блакітнай тэрыторыі. Трэба шукаць нашых мішандрэў. Дык УЗІ таксама ПП. Та зразумела, та. 2.
Я так розумію, у печору нам треба наблизиться. Во. О, а да. Тут уже вийти з території. Ці ПК на білоруській. Пістолет-кулемет. Хоча за все так, ПК. Де? Ну ні, ну мені подається, ну, це занадто легко. Осторожно подвести до провалу. Переворотень. Это у нас, я так разумею, переворотень готовый эта задача будет, да? Да. Не, давайте поливать далее. Я хочу пропомповать свой раштунок. Компьютера не было. Так, потребная редкая акула людожера у лепшем состоянии стане выследить и убить з лука. Давай. Акулу з лука поляваць, гэта цікава. Але гэта больш выглядае падобна на правду. Так. Правильно. Больш падобна на правду ў параўнанні з кулями, потому что я памятаю, як гэтыя міфаў гэтыя, разбіральнікі міфаў, вон, як яны гэтыя міфы правяралі. О, глядзі. Дык страляць будзем, во. Ну возьми уже. Ой, ніхто за сраку не учепіў. Ах, это звычайна. А редкая якая. А може яна хоць подсвечаная будзе, ці не будзе? Так. Редкая, где? Так, інстинкт паляўнічага можна зрабіць сабе, каб адсочваць жывёл. Так, шырніся жоўтым шпрыцоўцы, які там для палявання. Стварэнне прадметаў. Вось гэта, так? Інстинкт паляўнічага. 50 секунд яно ўсё роўна так працуе. І... Не, ну яно мне подсвечивает только гэтую рыбу, якую забіць, дык я і так бачу праз гэтыя плаўнікі, не? Цікава тут гэта, слухайце, пабудовы. 100% на шмат карыснага. Вось яна. Хаця трэба было страляць проста ва ўсіх. Ты не хочаш вылезці? Але тут, мабыць, трэба будзе карыстацца сродкам для плавання, правда? Реликвия там знаходится, яшчэ штосьці. И Z.
Ты глядзі, можна зрабіць. Так. Сюды. Сюды. О! Вигадай. Добре. Один ёсць. Один ёсць. Давай далей шукаць сабе гэтае. На медицина, во, полевань. Кажуць, янтарныя. Ну, трэба мець пару раслін сабе, каб зрабіць гэтае. Однорогі буйвол, кажа. Так, ты жоўтая ці янтарная лічышся? О, выдатна. Хай там ще один. Давай створим. Мне что далеко бегать. Ладно, мы увидим, кто прав. Что вы бачите павільні патейти, жабку ці просто текст? Я бачу текст IZ. А что мусило быть? О, нормас. В этом мне подобается. Однорогий буйвол. Емоута няма у Сім ТВ. Вы на нейкай замежнай мове для мяне размаўляеце. Так, ну гэта двурогія. Кабана. Так. Глядзіце, тут у нас таксама маецца. Яшчэ схаваная месцейка. Дзе яно шипіць, паскуда? А як туди потрапіць? Скрыні, реліквія. Патейта піша літерамі. Так, вареньем. Специальные стрелы разрывные. Звичайно. Так. О. Это так само. Аж це у нас уже гаманець сам великий. А як увайсти в эту печору? Мабуть, сюди треба увайсти. О, ось воно. Стихни. Так, вибачаюся, тут мені зараз коти будуть атакувати. Бо на волю просяться. Хвилиночку, випущу.
Так, Руді спец па адтулінах. Трэба яму патэлефанаваць. Дарэч, так, там. Ён лётае па гэтых храмах, ці па чым там, я ўжо не памятаю. А ці варта сюды лезці? Што гэта за месца такое? Там зразумела, но мы знайшлі тое, што хацелі, а тут... Ага, ну я чамусь так і падумаў, што гэта будзе проста на волю выйсці. Так. Руді у нас там бадзяецца па гэтых пячорах. О, тут нават 2 кропачкі. Давай сюды іх. Бачце. Першага давай. Мясцоваму патрэбны жоўтазобы казуар. Так, жоўтазобы казуар. Сюды яго, памятаю, ён мусіў нам патрэбіцца для выраблення якойсьці там гэтай, чакай, калчан. Не, калчан быў буйвол. А казуар типа для патронаў, нешта ж такое. Высока. Заб'юся. Нават калі вас з'елі, у вас 2 выйсця. Это хутчэй трэба казаць. Нават калі вас праглынулі. О, тут зручнік. На дубцы можна праехаць. Так, ну тут зразумела, тут са сніпкі трэба здымаць яго, правда? Моя лепшая. Адпаведна сюды давай. Жоўтазобы. Вось. А чым я скарыстаўся на думку гульні? Шалець. Трэба не забыцца потым падабраць сваю зброю. Не, вось той патрэбны. Ён у нас быў жоўтенькі. Нармалёва, так? Ён упітвае гэтыя набоі. Ёп, то здзекуйся, ці што? Ён проста бяжыць. Вы аддаляеце, кажа. А мне падаецца, мы тут акурат такі наблізіліся. Так, ну што тут у нас цікавага? Бо мы тут ніколі не былі. Яшчэ адзін замучаны. Тут што будзе? А ось тут акурат таки будзе ліст. Там яшчэ скрыня.
Так. Коли тебе съел восьминог. Задачки, как подумать. От паладина. С бронекамизелькой. Дзяды любят бункер, правда? Ну, мне падаецца, гэта уже доказано усім, чым толькі можна было. Ну і дзе моя гармата? Гульня. Блять, просто. Вось як так можна, ну. О, чекай. А, во, оленья голова была. Вертаемся. Позабирали, бляха, мою зброю. Далі нейкае гаўно, якое толькі з трэцяй спробы забіла птушку. А, собак з РПГ. Ой, бля. Собак будем душить з РПГ. Як вы гэта сабе уяўляеце? Холера. Не просто у некаторых жывёл, у ліку восьмінога, рот і анус гэта адно і тое ж. Ну так, у галаваногіх. Хутчэй, напэўна, правільна казаць рот і клаака, бо анус толькі для смертных адходаў вже ж выкідаў. О, РПГ. Давай РПГ. 6 набоев. Так, собаки. 12 собак забить. Десять. Ты одна я тут. Невже на тебе так само треба витратити? Ай. Это неэффективно было. Так. Ну, хотя бы тут две задушил. А давай так, слухай. Давай, где вы тут усе? Мінус 3. Колькі ще 4 гранати засталося. Мої не по одной ходять. Згризли. Згризли. Оп. Ну иди она. Так, концептуально все гэта сфінктэры, а рот анус і ад гэтай вузкіх спецыялізацый. Не, у роце ж няма сфінктера. Сфінктер ж гэта ж асаблівая гэтая пожахна. Мясо, не мясо. Як правильно казаць? Цягліца, во, цягліца. О, нарэшце. Так, няблага. Давай, дзе яшчэ адно. Його. Тю. На. Шалеть. Так, усё? Усё.
Так, давай до наступної задачі. Я так розумію, скоро нам не треба було здимати з ніякої пачвари, то, відповідно, і робити нема чого. Так. Де оленя голова, во? Клапан. Сфінктер гэта клапан, наколькі я разумею. Не, сфінктер гэта цягліца. Выключна цягліца, а клапан гэта клапан. Так, о! Бессмертный медведь. І забіць яго з дробовика. Давай, пасуе. Я такое люблю. Да як отсюль. Так. А свінгери. Трошки інше. Нешта побач, але інше. Сам род де-факто гэта сфінктер, де юры крыху небо складаецца з розных цягліц, але функцыянальна той же, просто ускладнёны. Так, мне не трэба змяняць, дзякуй Богу, не трэба змяняць. Гарэхі еў, кокосы. Наколькі я памятаю, у нас агульнага ў роце са сфінктерам толькі тое, што ёсць цягліца, якая у выглядзе кальца на вуснах. Больше нічога. Але яна адная з шматлікіх. Хіра собі одной лапою бах і ўсё хп зняў. Ахоўно якое. Давай, здымай. Навуковы кансіліум, блядь, не кажы. Давай сюды, што мы там маглі зрабіць з гэтай скураю. О, заплечник. Это добра. Казуары я забыўся зрабіць. Так, давай далей. Давай далей. Шукаем сабе. Вось яшчэ бачу. Голова. А для мяне семінар. А дарэчы, вы калі-небудзь задумваліся пра тое, што калі мы кажам агулам пра анус, гэта вельмі складаны орган, які здольны, кажаце, белабрукі тапір з луку забіць. Вось, які здольны адсепараваць цвёрдае ад газавага. Разумееце? Вось гэтага сродку, што ў нас там у прамой гэтай вантробе. Калі так можна назваць, кішкі, карацей. Вось я, напрыклад, сабе цяжка магу ўявіць, якім чынам гэта сепарацыя адбываецца ў нас унутры. Бо мы то вертыкальна ходзім, то гарызантальна, то сядзімо. Ну, гэта, прынамсі, вертыкальна мусіць быць, праўда ж? Вось, але як гэты выключна механічна адсепараваць трэба цвёрдае ад газаабразнага. Я нешта ў сваёй галаве не ўцямлю ніяк. Так. Што мы там? А давай мы вось гэтае, дарэчы. Ну. Гэта дакладна мне не трэба. Тапір. Белы брухі. С белым животом тапір мусіць быць.
Шуйраве. Але не той. Той типу звичайно був. О, подобний, ага. Так он просто белый. Не стравлюючи тиск. А, до речі, ще просто уявіться, що при гэтым ти ж сапраўды можеш крыху травіць тиск, які ўнутры. Не тое, каб выдаць бесконтрольна, правда? А тады, калі табе трэба, і ў тым аб'ёме, які табе трэба. Нешта ізі ўсё гэта ідзе, слухайце, паляванне. Просто ізічна. І ў чацвёртай частцы гэта было, шчыра кажучы, цікавей і складаней. Бо я памятаю, што калі я ў чацвёртай частцы паляваў на... Божах, на каго? З мядзведзем праблем не было, але вось памятаю, котка нейкая была, леапард. Так, туша крывавы камода. Всё, крывавы камода. Гэтая... Ну, карацей, гепард, падаецца, ці ягуар там быў. Вось штосьці такое. Ён мяне двойчы забіў. Гэта было цяжка. А, узгадаю, вось, насарога было вельмі цяжка забіць. Во. Бо там мясціна была складаная, і ад яго проста не ўратавацца ніяк было. А тут нешта хлоп, хлоп, хлоп. Скок, паскок. Где тут гэта? Недзе под носом, а ну, что под землей. А, ён тут яшчэ ў вадзе сядзіць. Крывавы камода. Трэба будзе пазабіваць крыху ягоных сяброў, яны ж заўсёды групоўкаю стаяць. Во. Просто упы собак. За ногу чапіў. Ёсць. Ну ёсць, дык ёсць. Изи-пизи. А. Просто зверху не было бачно. Так. Сюды давай. Не сюды, выбачаюся, сюды. Стварэнне. Што трэба было з яго зрабіць? Во, стомкі для гранат. Чырвоненькі, прыгоженькі. Дарэчы, чаму яго тут не бачу, што ён ж такі прыгожы скора была, маецца на ўвазе. Таму не бачна гэтага на вырабе, які я зрабіў. Уласнаручна. Так. Тут клічнік. Не ведаю, ці варта яго адведваць. Можа, хто параіць, то паробім. Давай сюды. Так. А вось яшчэ адна бескарысная веда. У нашага арганізму няма органаў, які могуць сэнсарна адчуць вільгаць. Наша мокра гэта заўсёды халодна ці гарача. Мы не ўмеем дэтэктыць ваду. Ёсць механізм зморшчвання пальца, але на яго мы ўплываем цалкам ніяк. Мокрая гэта халодная? Вільготная? А што, калі разважаць наконт таго, што ты ж супраціў, правда? Вот калі пацерці пальцамі, ты ж адчуваеш менавіта гэты стан рук, калі яно лёгка слізгае палец об палец, ты называешь мокрае. Я знал, что ты обрадуешься, вот и решил поделиться. Где там? Мне просто захотелось что-нибудь приготовить. Пара мядзведзяў недоечы пакалечыла мясцовага фермера, трэба іх забіць. О, да, давай. Драбаш гэта я люблю.
Так, только единое, что на медведя дробаш такое себе, не надто эффективная зброя. Тут проскочим. Так, а вот четверто ты развеял прах? Так, мы развеяли прах. Крывавая комода гэта косяк перакладу, павінна быць крывавы варан ці камодскі варан. Ну так. Ну, гэта ж зразумела. Что гаворка не вядзецца пра камод. Правда ж? Чекай, дзе яны кажуць у нас дзве жывёлы. Ось туды. Дзе ты выконваеш не толькі квесты на асабіста жывёл, але і простыя паляўнічыя, зграй сабаку, вось гэта. Ну, якія даступныя? Якія даступныя? Яны ж не падсвечваюцца тут як асаблівая жывёла ці гэтая. Просто падыходжу да кропкі, ды раблю. А што тут? Та іх жа не шмат. Не думаю, што гэта надта надакучліва вам гучыць. І ўсё. Бачыш, 4 стрэлы і гатова. Полетели далей. Так, тут пусто, тут пусто, тут пусто, тут пусто. Во. Туды. Я ж, дарэчы, вось дастаўка гэтых медыкаментаў, якія мне неабходна для дармання навычкі. Я гэта зраблю ўжо па-за страмом, як гэта звычайна робіцца. Я не ўпэўнены, дарэчы, ці будзе вам цікава глядзець на вызваленне тэрыторыі. Бо, як на мой погляд, гэта сумненька. Адно і тое ж пастаянна. Падышоў, ціхую пазабіваў, захапіў. Наступная кропка. Падышоў, пазабіваў, захапіў. Сюжэт прыемней глядзець, не? Гонкі давай? Сур'ёзна? Ну то давай, зараз скончу на гэтай выспе. Так, это тая самая зброя, правда, правда. Так, 5 жывёл, 5 гэтых. Пять оленей позабивать. Белозник, да? Ну я тут быў, дарэчы, не аднойчы. Где тут ще? Во. Два засталося. Раз гэтыя дрэвы не паглядзець жа ж. Ой. Тут яшчэ нейкая рэліквія маецца. Бачыце, ось там злева. Так, павернуцца. Зараз тут сраку прострелил. Так, ну ще один. Оленяшка, ты где? Только тут не было его под ногами.
Мне ўжо трэба шпрыца скарыстаць. Ну то давайте скарыстаем, что тут нам. Так, где наш инвентарь? Стварэнне прадметаў, стымулятары, так, палявання выбраць, туды выкарыстаць. Вось ты. Готово. Можна было бы не карыстаць. Так, чакай, я хацеў паглядзець там. Мне зацікавіла гэтая вось реліквія, якая тут была. Нас тут шмат недзе. А, тут яшчэ і задач. І вось там грот, бачыце, унізе. Оба-на. Давай возьмем дробаш. Хай будзе. Так, гэтая шпрыцы на квік слот можна забіць, толькі не памятаю дзе. Так, гэта што такое? Вось так гэта робіцца? Не. Чакай, а што тады? Гранатка. Ну так, цікава, што гэта вагонь не спрацаваў, а вось граната спрацавала. Нішто не сыкае мне тут. Тут пераход. Давай, давай. І релігію сюди. Так, яшчэ адзін, чакайце. Скрыня тут недзе. Навычка. Прыемней. Так, а скрыня што ніяк? Там одна засталась. Яна нібы тут мусіць быць. Можа яна наверсе, дарэчы, засталася, тое відэа. Добра, давайте шукаць наступную цель. Наступную галаву оленя на мапе. Так, во. Во. І нам прыйдзецца гэта... О, божах, не так. Вось тут, мабыць, лодка мусіць быць нейкая, правда? На мапе пазнач скрынь... А, яна пакажаш сапраўды, што наверсе ці ўнізе. Ну так. Так. Ты робіш яму жыццё лягчэй. А што вы не для гэтага існуеце? Каб разам праходзіць, каб было лягчэй, цікавей, всё гэтае. Так, ужо 12:17, дарэчы. Яшчэ нейкая там гадзінка, то і меней, нават менш за гадзінку, хвілінах 40. І будзем завяршацца. Так, сюды кажаш, так? Лёха кажа, не,
Больше Фаркрая. Богу Фаркрая. Там нечто комодское чую. Нібы шипить, нібы что. Так, малое. Коилося. Так, рэдкая чорная пантера. Забіла мясцовага. Трэба яе з лука заваліць. Так, кудысьці туды. Калі гэта рэдкая, то азначае, што гэта скурка нам патрэбная, правда ж? Что, блядь, робишь? Дякую Богу, не звалился. Так, усё. До речі, ще одна реліквія під нами, акурат таки. Да давай. Ну что, где она? Черную коточку. Ніби з правого боку. Воу-воу-воу-воу! Мені звичайна крова загризла. То буде з чорною. Так. Кава, скуліна прибегла гэтая котка. Яким чином так довго натягуєш гэта ўсё? Няўжо? Стопе, я, падаецца, мы тут падохнем, калі будзем гэта выконваць вось такім чынам. Я памятаю, што недзе былі навычкі гэтыя з лукам. Во. Курва. Шкада, што толькі адна навычка маецца ў нас. Ну, пункт. Так, нешта ралі звеню катэгорыя, магчыма, гульня не пайшла. А гульня якая не пайшла? Бяжым, сраку беражым. Не паспеў скарыстацца. Нейкі гоблінаў гуля была. Гоблінаў? Это тут типу про гэтага злодзея, які там крадзе ўсё на свеце. Гоблін такі ці што. Так, навычка. Не гэтая. Пересталі, так. Туды, павукі. Вось, на 50% хутчэй. Каб заваліць гэтую паскуду. Ось цікаво, куди полетіла стрела. Апошня. Яна ніби паўз гэтага геапарда. Так, ну што? Недзе тут у хмызах сядзела яна, правда, чорная?
Яна нас з гэтага боку атакавала, во. Лячыся! Сука, божах, на анімацыі як перашкаджаюць. Бяжы, блядь, бестолковый ты дурень. Фух, так. Ось так, ось перахитрили. Шалеть. Гэта было краху страшно. Кажу так. Ось так. Выда. Тут у нас усё зрабілася, тут поўны комплект. Застаўся толькі гэты, нейкі залаты тыгр. Ну я спадзяюся, мы яго не будзем з лука лупіць, бо гэта будзе вельмі цяжка ў такім выпадку. Так, дзе ён можа быць? Клічнікі, клічнікі, клічнікі. Рапы. Во. Туды яго. Не, то стыкс, ён яго прайшоў, а там, калі гэтая гульня, што ён ужо запускаў, трэба з гобліна вадала разбіраць эльфійскія хаты. А, я так. Прабег паўз яе. Памятаю, што ён стрэміў сапраўды. Так, ну што? Бля, яшчэ з лука леапардаў, ну гэта не тыгр. Где тут? Зараз паскубем гэтых леапардаў, то можа хоць навычку прапампуем сабе на гэты лук, каб не папутаваць потым, калі ён спатрэбіцца раптам. Боится меня. Так, яшчэ двух. Недзе тут у нас, слухайте. Угу. Ну куди ж ти? Ёсць уражанне, бляха, і нават упэўненасць у тым, што я нават не трапляю. Колькі разоў стрэляў в гэтую паскуду. Так, там была ще. Где тут? Далеко бежать.
Собака. Так, что это за скрипты у нас такие? Ну, нарешті. Так, ніде тут ми бачили. Так, подобрали стрелы. Ну, нарешті. Так, где наступная? Где наступная? Неужели на новой в этом острове у нас? Тут засталіся медицина, клічнікі гэтыя. Увесь чаго? Асу? Так, ну нібы так, слухайце, нібы вось тут яно недзе мусіць быць. Гэтыя. Апошнія задачы. Так, ці варта гонкі, казаў. Казалі гонкі нам трэба, вось гэтыя тыпу. Драўляны мост. Пагнали. Мы сабе, дарэчы, усе хілкі пагублялі. Усё вытрацілі. Всё, што было. Куды? Так, зараз яшчэ адноем сабе зялёныя гэтыя расліны. Тут тахали разыми. Так, створым зараз сабе яшчэ. Не гэта, вось гэта мне трэба. Вось так. Ты везунчик? Ага. Такі самы, як і ты. Хорошо водишь? Дзе гэта авоска не ляжыць. Погоняем? Забавно. Тренировка, эксперт. Давай. А чаму мы не сядзім? Мы губляем 5 секунд на гэтым.
Ачмуренна. Тое, што трэба. Чекайте. Усё ж на ліман? Ты ж сказаў, што табе патрэбныя гонкі, вось мы. Карыстаемся магчымасцю. Так, 46 секунд, а у нас ще 5-7. У нас ще 7 пунктов проехать. Три, 2. Каб яны побач стояли, было б выдатна, но мы поспели. Можно брать эксперт. Лучший заезд. Ключи радио на машине? Навошта? Пілоти бегают до своих машин. Так. Не хочу выйти. Ты водишь нормально? Сумно без музыки. А-а-а. Так, слухай, не, ну... Калі хочаш, давай яшчэ адную, а так я б, мабыць, вось лепш бы заваяваў гэтую зону. Бачыш, тут. Мы б выйшлі, адбілі яе і на гэтым бы завершылі. Па сюжэце. Не па сюжэце, на гэтай выспе проста адаб'емся. Таму што сюжэт, я ўпэўнены, больш за паўгадзіны возьме. Чакай. Треба взять свою зброю назад. Так. Пистолеты не. Пускай это так. Экипировано, добро. Снипка. Экипировано. Пусть это. Ось мне ось гэта было так. И мы ее выкарыстоўваем дома замест лука. Так, а что у нас ще там было такое недоречное? Вот, так, камизелька. Это потом, любимая зброя. Эксклюзивная, у нас же ничего не было такого, правда? У него все есть, необходимое. Давай сюда. Я ще, до речі, не користався гэтою гарматою своєю. Поглядим, як я на справність і несправна. Там стелс-квест будем. Ну, гэта уже на наступны стрим. По сюжете пойдем на наступным стриме. Зараз только я добьем гэтую базу. И будем закругляться. То есть вельми могутная. З іншого боку не зусім. Давай, давай. Так, снайпер, тяжкі. Сигнализация одна. Один, другий. Четвертый, пятый, есть. Так, две сигнализации, два блоки. Проходи. Ніби цалком-то... Гэтага ж так само можем задушить, правда ж? Что за черт? Ух ты! Это нечестно!
Подорвав? Добре. О, ледь повзи, я тлустий. Все. Не трималося. Який наступний стрім? За четвер. І навіть у понеділок не буде стриму, я тобі так повідомлю. Ось так ось. Долг технічний наш расте. І он тільки расте, і він не поменшається. Вось, так, у понеділок докладна стріму не буде. Буде шмат праці зновку. Вось, будемо зновку злые. Хутчэй за ўсё. Не гарантавана, але магчыма. Нормально вас слухаце зброю? Вельмі хутка страляе, добра аддае. ДПМіць усе справы. Нам спатрэбілася 4 хвіліны, каб сюды перанесціся і вызваліць гэтую кропачку. Так, у такім выпадку давайте наступны возьмем. Што у нас там наступнае? О, да рэчы, вось тут яшчэ ёсць. Лагер Дельта. А што за лагер? Нам лагер трэба захопліваць неяк? Я такое не памятаю, слухайце. Гастаун. Рынок нема, нема. Так, як тут нам вийти? Можна добегчы адсюль да вось гэтай кропачкі. Беглі. Нішто сабе, мяне ўжо чакалі тут, бачылі? Зрабілі нейкі блокпост. Так, зразумела. Як ад пачатку падумаў, няма чаго. Няма чаго было машыну браць. Так што такія вось справы на наступным тыдні. Мы пачнем па сутнасці з Лонгдарком. Тут ужо ёсць нейкія ахоўнікі, чаго раней не было. Як яно там пойдзе, яшчэ не ведаю. Будзе бачна. Оп. Так, туди-сюди. Я тільки сюди. Куди далі? О, Валера, долетим? Сподіваюся. А далі?
Какая нешта, я не зразумеў. Туды-сюды, адтуль сюды. Ага, там свой шлях. Во. Прыгай униз. Не-не-не. Дякую за параду. У меня есть уражение, что мне треба было недзе набыть парашют. Якого у меня досюль нема, тому что мы на гэтым крыле ляцелі, и парашют у нас не раскрываўся. А, ты про той, куды скокнуў. Пячора. 100% нейкая реліквія там. Усё. Так, мапа ёсць. Гэта ёсць. Вось тут можна, слухайце, яшчэ. Так, будзе апошнім. На той... Ты куды? На той бок ёсць? Ёсць. Полетели. Там, кажуть, униз. Там я зліва бачу, що чорний дим іде. Холера, что тут набудовали такое с этими горами? Так, копальни. Некие копальни, правильно разумею? Один есть. А где все остальные? Другие есть. Прибрать снайпера, потом тяжкого. И все на это. Поглядеть еще раз. Ой, ой. Так, ну гора Дзяржинская, что тебе не подобается? Но не подобная она зусім на Дзяржинскую гору. Так, кого их один только гэты. Шалик следить наверх. Так, ну гэты ён сюда идем. Далеко ён тут пройдете, не. Ага, по мосте идет, зразумел. Значит, хутка повернется, пойдзе наадварот. И... Ну давай, хутчэй уже. Папирос твою досмокчи и выкидай. Ой. Ой. Так, що ось готові позначить собі. Угу. Навіть двух. Тут, як до гэтага хлопця. Хоть платят стабильно. Долезьте, чекай. Я подумал, что он праз гэты элеватор доступны, а недоступны. Його ніякий шлях ось тут. На сходах.
А тут можна пройти вниз? Як-ніяк копальні. А ось не треба було лук викидати, не кажи. Ну, менавіта тут би гнав. Вельми спотребився. Так, так. Менавіта тут так, ён би був би вельми корисним. Ну, можна просто лобову вести, що тут ще повідомити. І ось тут падаем пройти, потім тут перескочить на ГТ. Аж задница встрела. Никто не может трогать. Ось так. Хорошо, приятель. Кто такой? Давай, забирай его. Шей, все добре. Да, берем. Я первым заметил, он мой. Да. Чего я позарился на эти гроши? Идиот. Так. Ось, а тут можна дальше і гранатами їх закидати. Есть у меня такая думка. Я вядома, было б лепш і надзеянней гэта павыключаць сігналізацыю і ўжо потым рабіць сваю справу. Чёртовы букашки. Это убачить. Далеко пошел. Чего мне сейчас не хватает? Нормальной постели. Так, отключаем. Это приятно. Какого? Вот хрень! Чого равеш? Переполохаєш усіх. Нам ось гэтага хлопця треба. Найди убийцу, живо! Так. Добре. Добре. Натурально драпежники, не. Той за щитом. Просить прибавки. Это не... Ты опошня застався, типа, что? Все? Вызволили? Ці ні? Не, мусить не, слухайте. Щось бракує, так. Этот чорт, він сидить на версії, нічого не бачить. Так, я ось гэта не відключав, правда? Не треба. Так, а як до його добратися? Нарешті знайшов.
Там, калі іх забіваеш хуёжыкам, можна секунд 10 цягнуць цела за вугал ці кусты. А я памятаю, так, ёсць гэтая механіка. Аванпост захоплены, і тут, дарэчы, ёсць паляванне ў нас. Добра. Шановна, 12:53, захоўваемся. Адпаведна, з'язджаем з гульні, пераязджаем да наступнага стрыма, а дакладней казаць да стрымера. Вам усім велічэзна дзякуй за прагляд. Хто ў нас ёсць? Апроч Раліфа ёсць хто? Не, нема, значыцца пойдзем да Раліфа. Вось. Вам дзякуй велічэзна яшчэ раз. Як заўсёды падтрымлівайце волю беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Вось. Падпісвайцеся, падабайце і ўсё такое, як заўсёды. Мы з вамі пабачымся ўжо ў аўторак толькі. Вось, таму не хуценька. Там будзе ў нас 4 дні, там пастрымем. Спадзяюся, што стрыміць будзе атрымацца 4 дні. Запар, і потым будзе тыдзень перапынку, бо я буду на поўдні далёка. Вось такія справы. Усё. Абняў, прыпадняў на месца, паставіў. Вам добрага настрою, добрых выходных. Сустрэнемся ў чатах у іншых стрымераў. Вось. І добрага настрою усім пакуль.